Савецкі паэт Михаил Сакоўскі пад канец свайго жыцця напісаў лірычны вершык, які называўся «У новогодней ёлке». А пачынаўся ён так. «Никто мне в детстве не дарил игрушек, ни разу я на ёлке не бывал. В лесу я слушал, но не птиц, а птушек, как мой отец пернатых называл». Цікава, чаму ягоны бацька казаў «птушек». Гэта ж па-нашаму, а Ісакоўскі паходзіў з-пад Ельні у тагачаснай Смаленскай губерніі, а гэта ж спрадвечныя расійскія землі. Спрадвечныя? Расійскія? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра Смаленшчыну, дзе яшчэ 100 гадоў таму працавалі беларускія школы, а трохі раней, як пісаў акадэмік Карскі, папулярнай прыказкай была «Маскаль горш за чорта». Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, то мы вельмі чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй, паехалі! Смаленская земля, роўна як Полачына і Віцебшчына, гэта арэал рассялення крывічоў. У даўнерускіх летапісах, у тым ліку аповесці мінулых гадоў, крывічоў заўжды вылучаюць асобна. Маўляў, гэта нібы і не Русь, а нейкая зусім іншая субстанцыя. І так было ажно да 12 стагоддзя. Як пісаў акадэмік Рыбакоў, Смаленшчына – гэта дзяржава крывічоў сярод рускіх зямель. Зразумела, што Полацак, Мсціслаў, Орша, Смаленск, Веліш, Дарагабуш, Ельня – гэта ўсё адзін рэгіён з характэрнымі песнямі, паданнямі, моўнымі асаблівасцямі. І гэтая культурная еднасць захавалася вельмі надоўга. Пазней Смаленскае княства было складовай часткай Вялікага княства Літоўскага. На смаленскіх манетах мы бачым нават герб Гедымінавічаў, Калюмны, а побач і льва, цалкам па канонах заходнееўрапейскай геральдыкі. Смаленская земля, як асобны пазл у ВКЛ, захоўвала пэўную аўтаномію ажно да 16 стагоддзя, роўна як кіеўская, валынская ці чарнігава-северскія землі. Смаленск быў важным культурным цэнтрам, у тым ліку цэнтрам летапісання. Менавіта тут быў створаны знакаміты радзівілаўскі летапіс, у якім сабрана каля 1000 выяваў па нашай ранняй гісторыі. А ў 1611 годзе горад атрымаў магдыбургскае права. Тут была ратуша, якую маскавіты пазней перарабілі на приказную ізбу. Нават гучыць брыдка. Дык вось, пра маскавітаў. Там у іх ад пачатку 16 стагоддзя была нездаровая фіксацыя на Кіеве і Смаленску, як такія must-have кропкі, якія трэба было абавязкова захапіць, каб з ардынскай правінцыі пераўтварыцца ў гаспадароў Русі. Таму 16-17 стагоддзі гэта час нон-стоп войнаў за Смаленск, час аблогаў, штурмаў. Край і яго сталіцу, якая мела яшчэ і важнае вайсковае значэнне, маскавіты увесь час вынішчалі, выпальвалі. І так ажно да 1667 году. Паводле андрусаўскага міру знясіленая Рэч Паспалітая мела саступіць Смаленск братушкам з усходу. Слухайце, дык можа пасля тых страшных войнаў на Смаленшчыне нічога беларускага не засталося? А нашчадкі крывічоў наўпрост зніклі ў нябыт? Засталася вёска. Засталіся і беларусы, якіх маскавіты бралі ў палон у цэнтральнай частцы Беларусі і сялілі тут. Засталіся нават нашчадкі старой праваслаўнай шляхты, якія прысягнулі цару. З вялікай верагоднасцю савецкія паэты Ісакоўскі і Твардоўскі, абодва са Смаленшчыны, паходзілі акурат з гэтай самай шляхты. Ужо ў 19 стагоддзі расійскія географы і этнографы спрабавалі падлічыць, колькі ж на Смаленшчыне беларусаў, хто там увогуле жыве. І атрымалася вельмі цікава. Паводле перапісу 1859 года беларусы складалі больш за палову жыхароў Смаленскай губерніі і абсалютную большасць насельнікаў Смаленска. Фігуруе шалёная лічба ў 90%. Шматлікія крыніцы, статыстыка, працы філолагаў падаюць такі расклад. Паўночны ўсход губерніі населены так званымі вялікарусамі, а вось Смаленскі, Красніцкі, Духоўшчынскі, Дарагабузскі, Раслаўскі, Парэцкі ўезды – гэта адназначна беларускія, і гэта большая частка губерніі. Цікава, што расіянам гэта абсалютна не муліла вока, ніхто гэтага не хаваў, бо імперыя была надта ўпэўненай у сабе, нікому ў галаву нават не прыходзіла думка пра асобную беларускую нацыянальную дзяржаву.
Каб пераканацца, можна зірнуць смаленскі этнаграфічны зборнік, ажно 4 тамы, якія выходзілі на зломе 19 і 20 стагоддзяў. Пагартаць працы Дабравольскага, Карскага, Дурнаво, Ушакова, Папова і іншых навукоўцаў. Добра, не трэба быць такім ужо вялікім навукоўцам. Вы можете глянуць хаця б назвы вёсак. Будзякі, Рудакі, Казімірава, Птушкі, Зюські. Як быццам гэта ў нас дзе-небудзь пад Воложаным якім-небудзь. Словы бульба, разбяраць, гэта былі цалкам норма яшчэ ў 20 стагоддзі. А вось цікавыя слоўцы, якія, відаць, ужо цалкам зараз сышлі ў нябыт. Цанаваць, гэта значыць цаніць. Даспяшны, паспяховы. Час у лягу, гэта позні час, калі спаць трэба ісці. Судлівіць, крытыкаваць. Собства, уласнасць, заняважыць, збянтэжыць. Выйма, міма. Мазны, маленькі, перагосткі, абмен візітамі, а адгосткі – гэта візіт у адказ. Ці, напрыклад, вухарэз – гэта значыць галаварэз. А вось вам яшчэ кавалачак песенькі са Смаленшчыны. Ды сею ж я ў гародзе чарнушачку, пад гародам пятрушачку. Дабяру ж я, навару жа я, ды старому качана з бураком, а маладому кісяля з малаком. Карацей, от рабіце са мной, што хочаце, але гэта ўсё ані разу не гучыць як велікарускае наречие. А колькі ўсяго песняў, казак, паданняў, легенд было згублена, страчана, не запісана ў час, а пасля проста выцерта русіфікацыяй, потым войнамі, бежанствамі і ўрэшце затаптаная кірзачамі саўковай рэчаіснасці. Хаця у савецкі перыяд быў кароткі, але вельмі паказальны час рэнесансу беларускай Смаленшчыны. Да сённяшняга дня ў Смаленску захаваўся колішні будынак дваранскага сходу. У розныя часы там выступалі Шаляпін, Глінка, Рахманінаў, але тут не пра гэта. Менавіта там пад канец снежня 1918 года была абвешчаная БССР з тэрыторыі Менскай, Гарадзенскай, Маглёўскай, Віцебскай і Смаленскай губерняў. То бок Смаленск фактычна стаў першай сталіцай савецкай Беларусі, а гістарычная прыналежнасць горада ўласна да Беларусі наогул не выклікала сумневаў. Пасля бальшавікі ізноў усё перакраілі і даклеілі Смаленск да РСФСР. Але на працягу 1920-х тут працавалі беларускія школы, гурткі, студэнцкія саюзы, бібліятэкі, клубы. Гісторык Мікола Улашчык, які заспеў той час, пісаў: «Беларускі рух рос у геаметрычнай прагрэсіі. Беларусы, нацыянальна свядомыя людзі, перасталі быць навіною, дзівам. Колькасць іх узрастала з кожным месяцам». Захаваліся дакументы за 1925 год з дыскусій партыйных чыноўнікаў, маўляў, што рабіць? Асобныя таварышы патрабуюць тут адчыніць 200 беларускіх школаў, бо пад іх ёсць 30 000 дзяцей. У 1926 годзе ў якасці абавязковага прадмету нават у расійскамоўных школах уводзілі беларусазнаўства па 3 гадзіны на тыдзень у кожнай групе. Канешне, усё гэта не магло не палохаць этнічных расійцаў, якія не разумелі і не збіраліся вучыць мову. Яны сабатавалі працэс, а беларускія падручнікі палілі ці іх хавалі куды падалей, а пасля наступілі 30-е гады. Курс на татальную русификацию и сталиншчына. Пазней была вайна, куча народу паехала ў эвакуацыю, шмат хто не вярнуўся. Ну і, здаецца, всё, Смаленск – гэта расійская перыферыя. Але пішуць, што ў 1990 годзе, калі Саюз быў, мякка кажучы, не ў лепшай форме, беларускія нацыянальныя арганізацыі адпраўлялі дэлегацыі з дэпутатамі ў Смаленск на перамовы. А давайце-ка вы як бы вот да нас. А мы правядзем рэферэндум, усё вырашым і ведаеце што? Тамтэйшая эліта крэпка задумалася, ці лепш быць у складзе кампактнай краіны, дзе лепшая эканоміка, інфраструктура і ўрэшце Еўропа блізка, ці быць правінцыяй Расіі. І, хутка, канешне, усім стала не да таго, размовы засталіся размовамі, але, глядзіце, тэарэтычна, ні да чаго не агітую. Давайце уявім, што Расія, мала ці што,
у чарговы раз пойдзе па швах. І тэарэтычна, што замінае, каб сённяшнія 30 тысяч смалянаў, якія называюць сябе беларусамі, пераўтварыліся ў 300 ці нават 500 тысяч. Урэшце, ад Смаленска да Менска нават бліжэй, чым да Масквы, там усяго 330 кіламетраў. І глядзіш, і пры нашым жыцці прыйдзе час вось гэтага вырашэння смаленскага пытання. Але а што вы пра гэта думаеце? Пішыце, калі ласка, ў каментарах, падыскутуйма. А на сёння, напэўна, ўсё. На гэтым варта развітацца. І, як заўсёды, будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з нашымі суайчыннікамі са Смаленшчыны. І будзьма разам з Украінай.